Друзья, мы очень сильно качнули в Варшаве. Так что городские власти твердо приняли для себя решение, что не вывезут алматинский концерт. Никто не захотел брать на себя эту ответственность, несмотря на то, что концерт был разрешен. В этом и есть главная проблема. Дальше стадион взял на себя отмену и весь негатив. Друзья, несмотря на все это, Казахстан до сих пор является для нас прекрасной страной с добрыми, хорошими людьми. Я не знаю ни одного казаха, кто за эту неделю не попытался хоть как-то повлиять на этот концерт. Я знаю, много ребят приезжает в Алматы на этих выходных. Я хочу попросить вас, ребят, не оправдывать опасения городских властей и провести эти выходные культурно. Ни в коем случае не поддаваться на провокации. Я очень сильно скучал по вам. Я очень хотел этой встречи. Но, друзья, в желании прикоснуться к тому теплу и погреться о то тепло, о котором мы с вами раньше грелись, в этот раз животному миру мы уступили 2:0. Я не знаю, когда у нас еще получится с вами встретиться в этом регионе. Я просто не представляю, какие гарантии должны быть, чтобы и я, и вы понимали, что концерт состоится. Но, друзья, я знаю одно. Рано или поздно мы с вами обязательно увидимся. Ужо ў нашай студыі з'явілася Маргарыта Ворыхава, прадстаўніца ў моладзевай палітыцы і студэнцтве аб'яднанага пераходнага кабінету. Вітаем вас, Маргарыта. Дзякуй, што знайшлі час, каб прыйсці да нас у нашу студыю. Напэўна, бачылі вось гэту інфармацыю пра адмену канцэртаў Макса Каржа, спевака нашага. І, канешне ж, вось шмат было размоў пра тое, як прайшоў гэты канцэрт у Варшаве. У вас, як у прадстаўніцы па моладзевай палітыцы, вядома, што пераважная большасць наведнікаў канцэртаў Макса Каржа – гэта моладзь, маладыя людзі. Вашае стаўленне да ўсяго таго, што адбылося 9 жніўня ў Варшаве, ці гэта сапраўды такая вялізная праблема, каб адмяняць канцэрты ў іншых гарадах? Я перш дадам проста пра тое, што паведамленне, якое мы бачылі ад Казахстану з боку гэтага канцэртнай залі, было пра тое, што там не вырас нейкі газон, і з-за гэтага гэта была афіцыйная прычына. Але мы разумеем, што напрыклад тое, што адбылося ў Варшаве на канцэрце, было такім рэзанансным сабыццем, на якім мы бачылі, што там моладзь пераскоквала з адной трыбуны на іншую, і з-за гэтага беларусы, якія наведалі гэтыя канцэрты ў Варшаве, былі пад небяспекай таго, каб быць дэпартаванымі ў Беларусь, але гэтага не адбылося пакуль што. І мы ведаем, што на гэты момант няма кейсу дэпартацыі, але разумею таксама, што можа Макс Корж перажывае неяк за сваіх фанатаў, але мая асабістая пазіцыя ў тым, што моладзь, якая наведвае гэты канцэрты, іх трэба падтрымліваць, ім трэба пастаўляць такія умовы, каб яны адчувалі сябе ў бяспецы і маглі гэты канцэрт наведваць так, як ім хочацца. Вы кажаце пра тое, што няма кейсаў па дэпартацыі, але калі я правільна разумею, справы яшчэ ідуць, то бок дэпартацыя можа быць усё ж такі. Ці вы, як прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету, у гэтым неяк удзельнічаеце, каб і займаеце адпаведную пазіцыю, напрыклад, уратаваць гэтых маладых беларусаў ці не? Уратаваць тых, каму небяспечна вяртацца ў Беларусь, і польскае государства, яно разумее, што беларусам, якія займаюць нейкую палітычную пазіцыю, ім небяспечна вяртацца ў Беларусь, таму такіх кейсаў дэпартацыі нам пісалі, што не будзе. Вы дакладна ведаеце сярод тых, каму гэта пагражае, я маю на ўвазе дэпартацыя, хто з іх умоўна можа вярнуцца, калі я вас правільна зразумела, то яго можна і дэпартаваць, а калі запрасіць выехаць з краіны, так, запрашэнне парадку. Дарэчы, наконт вось гэтай дэпартацыі мы таксама паразмаўлялі з юрыстам, і Міністэрства ўнутраных спраў Польшы паведаміла, што з краіны выехалі 23 асобы, якім вынеслі прадпісанне пакінуць тэрыторыю краіны пасля канцэрту Каржа ў Варшаве 9 жніўня. Прычым 10 зрабілі гэта добраахвотна, 13 асобаў выслалі прымусова. Колькі з іх грамадзянаў Беларусі міністэрства не ўдакладніла. Вядома, што прадпісанні былі вынесены 6 нашым суграмадзянам. Сітуацыю для нас пракаментавала юрыстка Ганна Маціеўская. Давайте паслухаем і вернемся да размовы.
Ёсць пытанне, ці тут сапраўды якая тут была інтэрпрэтацыя дадзеных менавіта пагрозы общественного порядка, і ёсць рызыка, канешне, што частка людзей прынамсі магла папасць пад такое даволі палітычны ўплыў, звязаны з масавасцю гэтага мерапрыемства. Калі мы кажам пра прымусовую дэпартацыю, то даволі часта ў людзей няма часу на тое, каб знайсці адваката, бо даволі ўсё адбываецца хутка, і ўжо калі чалавек прымусова знаходзіцца па другой старонцы мяжы, уже зрабіць штосьці з гэтага зрабіць ужо складана. Маргарыта, ваше меркаванне, ці іншыя краіны таксама могуць пайсці па прыкладу Казахстану і адмяняць запланаваныя канцэрты артыста? Мне падаецца, могуць, але вось менавіта з Казахстанам такая сітуацыя, што яны, па-першае, гэта не краіны еўразвяза, яны можа не так разумеюць пасаду і там становішча, у якім зараз знаходзіцца беларуская моладзь і беларусы агулам. Таму мне падаецца, калі тут патрэбна будзе абмеркаванне, можа, з юрыстамі, таму што я ведаю, што юрысты, Макс скажа, ім таксама направлялі гэта звароты да гэтай арэны, якая адмовіла, але можа гэта пазіцыя дзяржавы. Тут мы таксама можам толькі спекуляваць і не ведаем наогул, якая там сітуацыя палітычная гэтаму спасобствуе. Але чаму, на ваш погляд, увогуле, чаго спужаліся? Ну так, вось бываюць канцэрты, на якіх людзі, фанаты там паводзяцца, моладзь там адпаведна. Так. Ну, чым прычына? Ну, не ведаю. Тое, што, можа, Макс Корж можа ім загадаць пайсці там, не ведаю, захапіць адміністрацыю прэзідэнта Казахстану. Ну, ніколі ж такога не было, насамрэч. Макс Корж, ён пазіцыянаваў сябе як такога артыста, які не выказваецца палітычна, крайне палітычна, скажем так, ён не прызывае сваіх фанатаў ніколі ні да чога, таму тут можна толькі спекуляваць наконт, можа, палітычнага стаўлення самой дзяржавы, якая праводзіць гэтыя канцэрты, ці дазваляе артысту выкарыстоўваць гэтыя пляцоўкі, але мне падаецца, гэта даволі такая частая сітуацыя на розных канцэртах, там, я ўзгадала, там футбольныя нейкія мерапрыемствы, яны заўсёды знакамітыя тым, што менавіта там адбываюцца такія нейкія стычкі, ці там хтосьці парушае нейкія правілы, але да гэтага ставяцца даволі нармалёва, і вось тут мне насамрэч не зразумела, чаму Казахстан прыняў такую пасаду. А вось яшчэ цікава вашае меркаванне наконт таго, што не займае палітычнай пазіцыі, няма заклікаў Макса Каржа, пры тым, што моладзь гэта, як звычайна, самая актыўная палітычная частка насельніцтва. Вашае меркаванне, вашае стаўленне да гэтага? Я не лічу, што ёсць штосьці непалітычнае ў гэтым жыцці, і вось музыка, артысты, гэта ўсе людзі, якія якімсьці чынам паўплываюць на палітычнае становішча. Калі ён не выказваецца аб гэтым публічна, добра, асабліва калі гэта дазваляе яму запрашаць на свае канцэрты людзей, якія зараз пражываюць у Беларусі і могуць потым вяртацца ў Беларусь. Калі ёсць такія магчымасці для моладзі, адкрываць для сябе нейкія новыя гарызонты культуры, гэта файна. Маргарыта, давайте все ж таки тады да пазітыўнага. Ці ёсць нейкія ўжо вынікі вашага візіту ў Польшу? Вы падымалі, напэўна, пытанні сярод палітыкаў польскіх, пытанні беларускіх студэнтаў, беларускай моладзі, якія знаходзяцца тут за мяжой. Што можаце распавесці? Так. У нас была сустрэча за міністэрствам замежных справаў Польшчы, на якіх абмяркоўваліся пытанні наконт таго, што нядаўна былі уведзеныя змены ў заканадаўства Польшы, па якім былі ўведзены абмежаванні для міжнародных студэнтаў, якія паступаюць у польскія універсітэты. Ім патрэбна будзе здаваць дадатковыя экзамены, і не ўсе студэнты трапілі ў гэтае вакно, скажем так, магчымасцяў для таго, каб здаць гэтыя экзамены. Не ўсе паспелі гэта зрабіць. Трэба было зрабіць да 1 жніўня, так? Так. Пра гэта былі паведамленні ў афіцыйных каналах Міністэрства адукацыі, але гэтыя месаджы не дашлі да ўсіх студэнтаў, і не толькі беларускія студэнты апынуліся ў такім становішчы, але і з іншых краін таксама. І вось зараз мы адвакатавалі, каб стварыліся новыя магчымасці для беларусаў, для тых, хто не паспеў гэты экзамены здаць у той час, у які яны павінны былі гэта зрабіць, каб для іх зрабілі нейкае выключэнне. І вось тое, чаго мы дасягнулі за гэты конт, гэта першае, консульства будуць разумець сітуацыю, якой знаходзяцца зараз беларусы. Яны усведамляюць, што беларускім студэнтам патрэбна атрымліваць адукацыю ў польскіх універсітэтах, у міжнародных універсітэтах, каб яны абіралі еўрапейскую адукацыю замест расійскай адукацыі. Гэта ім таксама разумеюць. А еўрапейская адукацыя да сёння з'яўляецца папулярнай сярод беларусаў. Так. Мы бачым гэтыя лічбы да таго, каб там колькі студэнтаў паступае у замежныя універсітэты ў Еўропе і ў Расіі, напрыклад, і колькі студэнтаў у Еўропе. У вас ёсць гэтыя лічбы, можа быць, каб для параўнання? Так. Прыкладна на тэрыторыі Польшчы вывучалася 12 000 студэнтаў за апошнія гады. Для прыкладу, для параўнання з Расіяй, так, гэта 10 000.
То бок гэта толькі Польшча і ўся Расія. І вось гэта нам дае такую падставу заяўляць пра тое, што беларускія студэнты ўсё ж такі абіраюць еўрапейскую адукацыю. Вось таксама праводзілі даследаванні наконт таго, як ставяцца беларускія студэнты да ўзроўню адукацыі там у Беларусі, Еўропе, ЗША і Расіі, напрыклад, і Расія заўжды ніжэй, чым усе астатнія. Мне здаецца, мы трошечки збочылі з адказу пра тое, што удалося дамагчыся на сустрэчах з польскім урадам. Вы сказалі пра тое, што консульствы разумеюць. І вось пытанне далей. Ці ўсе інстытуцыі таксама разумеюць, можам сказаць, што пытанне вырашанае, ці ўсё ж такі з нейкімі праблемамі студэнты могуць сутыкнуцца ў іншых інстытуцыях, напрыклад, у тым жа універсітэце? Так, нас заверылі ў тым, што беларускім студэнтам будуць даваць, напрыклад, магчымасць для таго, каб яны атрымалі візу і наведалі экзаменацыйныя сесіі ў Польшчы. Гэта такі першы добры для нас знак. Па-другое, будуць уведзены дадатковыя сесіі экзаменаў па мове ў гэтай восені, то бок у студэнтаў будзе больш магчымасцяў запісацца на здачу гэтых экзаменаў на B1, B2. І па-другое, па-трэцяе, нас паведамілі пра тое, што калі студэнты сутыкаюцца з нейкай дыскрымінацыі, напрыклад, наконт таго, што універсітэты у некаторых выпадках, напрыклад, не дазваляюць тым, хто па гэтай працэдуры прайшоў і там усе экзамены здаў, іх усё роўна не прымаюць в універсітэты. Яны параілі нам выкарыстоўваць гэтае камюніке, якое было афіцыйна даслана ад Міністэрства адукацыі Польшчы, каб гэтыя універсітэты скланяць да менавіта выбару наконт прыняцця беларускіх студэнтаў на адукацыю, і гэта павінна быць вырашана. І калі, напрыклад, у канкрэтнага чалавека, канкрэтнага студэнта, так, маладога чалавека, будуць з'яўляцца нейкія пытанні, нейкія праблемы, нягледзячы на тое, што дамоўленасці ёсць, дакументы ёсць, куды звяртацца? Заўсёды можна звяртацца да нас, і мы пракансультуем па ўсіх пытаннях. То бок у аб'яднаны пераходны кабінет менавіта ў Наше прадстаўніцтва, маё прадстаўніцтва моладзі ці прадстаўніцтва па адукацыі. Марго, яшчэ пытанне наконт апастыляў. Была праблема з прыняццем гэтых беларускіх дакументаў. Апастыль, які ставіцца ў Міністэрстве замежных спраў Беларусі. І ведаем, што хіба што праблема не развязалася. Што вы можете... Так, праблема засталася, застаецца і будзе заставацца да таго моманту, як рэжым Лукашенка не будзе дазваляць студэнтам атрымоўваць каштоўную адукацыю, якасную адукацыю в універсітэтах Еўропы, таму што гэта тое абмежаванне, якое ствараюць менавіта яны. Зараз ёсць універсітэты, якія прымаюць без апастылю. Напрыклад, вось ЮГУ гэтым знакаміты тым, што ён прымае дакументы беларусаў там у розных фарматах. Таксама польскія універсітэты ў некаторых выпадках ідуць насустрач. Ёсць праграмы, якія дазваляюць гэта зрабіць так больш плаўна, але большасць універсітэтаў разумее сітуацыю, якая зараз у Беларусі, і калі там можа спатрэбіцца нейкая дадатковая дапамога ад нашых прадстаўніцтваў, ад майго ці ад Павла Баркоўскага, мы будзем радыя даслаць гэта рэкамендацыі і разнясіць сітуацыю універсітэтам розных краінаў, не толькі Польшчы. А ці звяртаюцца да вас беларусы, якія скончылі замежныя універсітэты, што рабіць далей? Так, звяртаюцца па кансультацыю, можа па працягу адукацыі, напрыклад, па атрыманню іншых ступеняў адукацыі ёсць такія запыты. І зараз ёсць праграма якраз для падтрымкі тых студэнтаў, якія паступаюць на магістрскую ці доктарскую ступені. Яны могуць атрымаць дадатковую падтрымку, стыпендыі і аплату нават адукацыі. Па-другое, некаторыя запытваюцца пра, напрыклад, як атрымаць першую працу, як вось гэта ўсе рынкавыя там пытанні вырашыць, як студэнтам беларускім без досведу працы паступаць зараз. Нам таксама мы уяўляем і усведамляем тое, што беларускія студэнты гэта даволі такая група рызыкі, таму што яны у большасці сваёй не маюць там нейкай фінансавай падтрымкі, не маюць падтрымкі бацькоў, якія, можа, там, напрыклад, не падзяляюць іх палітычныя погляды. І ім патрэбна вось нейкая кансультацыя, якую мы таксама праводзім і будзем радыя падказаць і сканэкціць з нейкімі арганізацыямі там. Але агулам вядома, колькі беларусаў, якія адвучыліся ў еўрапейскіх універсітэтах, пасля застаюцца, а колькі звяртаецца ў Беларусь? Было даследаванне ад Сальта, дзе яны апытвалі тых, хто праходзіў праз іх праграму менавіта. Гэта некалькі тысяч студэнтаў, і з іх 70% засталося на тэрыторыі Еўразвязу зараз. Але мы таксама разумеем, што гэта не толькі з-за таго, што яны не хочуць вяртацца ў Беларусь, а менавіта з-за таго, што некаторым з іх небяспечна вяртацца ў Беларусь. А калі вярнуцца пасля еўрапейскай адукацыі ў Беларусь, наколькі беларусам цяжка альбо лёгка знайсці працу па спецыяльнасці?
Бо вядома, што ўлады ўвогуле хацелі зрабіць так, каб людзі, якія маюць замежныя дыпломы, не маглі ўладкавацца на працу ў Беларусі самой. Так, але зараз у нас такія ўмовы, што многія кампаніі разумеюць, што адукацыі, вось гэтыя нейкія корачкі, дыпломы, яны насамрэч не паказваюць узровень адукацыі, асабліва там у беларускія дыпломы. І большасць, напрыклад, з IT-кампаній нават не запытваюць гэтыя дыпломы, ці, можа, там запытваюць, ці ёсць адукацыя агулам, але не ўдаюцца ў гэтыя дэталі. Таму большасць зараз арганізацый, яны координуюцца, арыентуюцца большасць на навыкі, якія атрыманы падчас адукацыі, там былі нейкія, напрыклад, дадатковыя актыўнасці, ці быў досвед працы агулам, якія ёсць асабістыя здольнасці, якія б маглі гэтых студэнтаў, ужо тых, хто выпусціўся, кваліфікаваць як тых, каго павінны наймаць гэтая арганізацыя. Яшчэ агулам, калі мы вернемся ў Беларусь, вы яшчэ падчас канферэнцыі «Новая Беларусь» і падчас панелі ў Каардынацыйнай радзе заявлялі, што сапраўды галоўная мішень прапаганды цяпер гэта беларуская моладзь. Як выглядае сітуацыя? Ці вы маеце нейкія кантакты з моладзю ў самой Беларусі? Чаго ім у першую чаргу не хапае? Насамрэч, беларусы, асабліва маладыя, яны ўжо бачылі гэтую еўрапейскую альтэрнатыву, яны бачылі там у тыктоках, ездзілі ў Вільню часамі. Так, на закупы, ўсё гэта было. І гэта даволі стварыла ва ўсіх такое разуменне, чаго яны хочуць, якой жизни яны хочуць. Яны хочуць вандраваць, яны хочуць свабоды, яны хочуць нармалёвай адукацыі, нармалёвай працы, нармалёвых заробкаў, і ўсё гэта не ўсім дасяжна ў Беларусі зараз. Але ёсць тыя маладыя людзі, якія знайшлі сабе ў Беларусі зараз, таму што мы ведаем пра тое, што гэты працаўладкавальны рынок, ён звольніўся, з'явілася шмат месцаў, якія зараз дасяжны для студэнтаў, таму што шмат прафесіяналаў, шмат кваліфікаваных кадраў з'ехалі з Беларусі, былі вымушаны з'ехаць у апошнія гады, таму яны могуць даволі лёгка знайсці сабе працу. Яны таксама бачаць, як развіваецца бізнес у Беларусі, і мы гэта таксама ўсведамляем. Яны бачаць гэта новыя адкрытыя кафейні, кавярні, яны бачаць, што праходзяць нейкія канцэрты нават, да якіх у іх ёсць дасяг. Але большасць іх усё яшчэ памятаюць пра гэтыя гады, калі была магчымасць вандраваць, калі зараз яны параўноўваюць сабе і сваіх сяброў, якія з'ехалі, яны бачаць розніцу ў заробках, у якасці жылля, у якасці працаўладкавання, у магчымасцях для самаразвіцця. І гэта менавіта тое, што іх адрывае ад прапаганды, ад той сітуацыі, якую ім спрабуе намаляваць рэжым. Яны ўсё яшчэ прагнуць той еўрапейскай будучыні для Беларусі, якой мы ўсе прагнем таксама.